знайшла яшчэ адзін спосаб, як звіць вяровачку без аніякага інструмента. Спатрэбіцца нам для гэтага ніткі двух колераў. Возьмем нітачкі і завяжам пасярэдзіне вузельчык. Вось такім чынам. Гэты вузельчык замацуем, каб зручна было плесці. Спосаб трохі падобны на вязанне на спіцах, толькі замест спіц у нас вялікія пальцы. Вось узялі ў далоньку, пальчык адтапырылі, за яго зачапілі другую нітачку, правялі сюды і ў той самы бок, дзе быў пальчык, сцягнулі вузельчык. Падцягваем вузельчык шчыльненька, каб шнурочак фарміраваўся прыгожанькім. Далей трымаем у руках, другую нітачку абводзім вакол вялікага пальца у пятлю і ў той бок, адкуль нітачка прыйшла. Таксама зацягваем шчыльненька. Мяняем рукі у пятлю і ў той бок, адкуль нітачка прыйшла. Падцягваем шчыльненька. Ну, вось такі матузок таксама можна выкарыстаць і на каптурыку, і вось на сарочцы, на кашульцы, як у мяне тут на матузок сабраная. Можа, не атрымаецца з першага разу, але паверце, што увагу трэніруе вельмі крута. Абавязкова паспрабуйце, і гэта медытацыя вас зацягне.